Ці існавалі ЛГБТК+ людзі ў беларускай гісторыі? Так, і значна больш, чым нам звычайна распавядаюць. Проста раней не існавала сучаснай мовы для апісання квір-ідэнтычнасцяў, а многія сведчанні хаваліся альбо знішчаліся. У 20 стагоддзі ў нас ёсць дакладныя факты. Напрыклад, у БССР з 1934 до 1994 года больш за 600 мужчын былі асуджаны за мужаложства. Артыкул 119 КК БССР. Аднак квір-людзі былі значна раней. У 19 стагоддзі існавалі рамантычныя сяброўствы, глыбокія, эмацыйна і фізічна блізкія адносіны паміж людзьмі любога полу. Гэта добра бачна ў лістах Тамаша Зана да Леанарда Ходзькі, а таксама ў карэспандэнцыі Адама Міцкевіча з Янам Чачотам. Мы ведаем і пра асобныя выразныя гістарычныя постаці. Януш Александр Сангушка, магнат, пра якога сучаснікі пісалі, што ён аддаваў перавагу мужчынам. Вінцэнт Тышкевіч, які любіў насіць жаночае адзенне. Канстанцін Вінцэнт Радзівіл, які вёў эксцэнтрычны лад жыцця ў Парыжы. Марыя Радзевіч, пісьменніца Буч з Палесе, якая ўсё жыццё жыла з жанчынамі і называла свае сувязі сваяцтвам па выбары. Ежы Гідроец, які паводле некаторых даследчыкаў мог мець гомасексуальныя стасункі і быў часткай квір-асяроддзя польскай эміграцыі. ЛГБТК+ людзі заўсёды прысутнічалі. У літаратуры, у шляхецкіх дынастыях, у інтэлектуальных колах. Яны паўнавартасная частка беларускай гісторыі. Проста якую, на жаль, нам усё яшчэ забараняюць бачыць.